Евангелле паводле Марка. Калі насыцілася 5000 мужчын, Езус адразу загадаў вучням сваім увайсці ў човен і плысці ўперад яго на другі бераг да Бетсаіды, пакуль ён адпусціць людзей. Развітаўшыся з імі, ён пайшоў на гару памаліцца. Калі настаў вечар, човен быў на сярэдзіне мора, а ён адзін на беразе. Убачыўшы іх знясіленых ад веславання, бо ім дзьмуў сустрэчны вецер, каля 4 варты ночы ён прыйшоў да іх, ідучы па моры, і хацеў прайсці міма. Калі ж яны ўбачылі, як ён ідзе па моры, падумалі, што гэта прывід, таму закрычалі, бо ўсе, убачыўшы яго, спалохаліся. Але ён адразу загаварыў з імі і сказаў ім: «Будзьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». І увайшоў да іх у човен, а вецер сціх. Яны вельмі здзіўляліся, бо не разумелі цуду з хлебам, таму што сэрца іхняе было скамянелае.